Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы, разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – «Жыць разам». Калісьці Дітрых Бонхёфер, вядомы нямецкі багаслоў, напісаў кнігу менавіта з такой назвай. Яна сведчанне пра веру і жыццё абшчыны. Вернікі – прыклад дзіўных адносін. Іх не абмяжоўваюць сцены. Можна быць царквой як у спрыяльных умовах сучаснага грамадства, так і ў засценках нацысцкіх лагероў. Аўтар казаў пра дзіўныя ўзаемаадносіны веруючых людзей. Жыць разам – гэта больш, чым суседства дамоў, кватэр ці кабінетаў. Гэта хрысціянская супольнасць, якая мае ўплыў і на навакольных. У адносінах паміж людзьмі ёсць шмат аспектаў. Сёння я жадаю пагаварыць пра нашы з вамі ўзаемаадносіны. Словы – ніці, з якіх сплятаецца павуцінне жыцця, але паўнавартасныя адносіны – гэта казаць ці слухаць. Насамрэч гэта больш, чым словы. Астравок Божай ласкі – гэта быццам адна хваля. Хрысціянскія ўзаемаадносіны – гэта духоўны гальфстрым, цёплая плынь сярод халодных вод гэтага свету. Скажу, што мы часта недаацэньваем сілу хрысціянскіх адносін, як у сярэдзіне супольнасці, так і па-за яе сценамі. Першае. Хрысціянскія адносіны – гэта дабраславенне. Гэта заўсёды ініцыятыва кагосьці. Хрысціянін, які прыналежыць Хрысту, заўсёды працягвае руку іншаму чалавеку. Павел у пасланні да галатаў прыгадвае, як Якаў, Ян і Пётр працягнулі яму і Варнаве руку адносінаў, каб падзяліць адказнасць у служэнні. Мы пайшлі служыць язычнікам, яны – габрэям. Такая ж задача стаяла перад апосталамі. Апостал – літаральна той, хто пасланы наперад. Веруючы чалавек заўсёды робіць крок наперад. Да людзей, да цэркваў, да новага і невядомага. Для чаго? Каб несці дабраславенне. З гэтага пачыналася пропаведзь першых вучняў у Іерусаліме. Гэтаму яны навучыліся ў Хрыста. Бог, уваскрасіўшы Сына свайго Ісуса, вам першым паслаў Яго, дабраслаўляючы вас, каб адвярнуўся кожны ад зласлівасці сваёй. Дзеі 3:26. Наколькі сёння мы нясем дабраславенне іншым людзям? Нядаўна да нас у госці прыехала сяброўка жонкі. У адзін з дзён яна запрасіла ў горад Брэст сваіх сваякоў. Вельмі адукаваныя і пабожныя людзі. Яны жадалі пазнаёміцца з намі, таму што мы сябры яе сваячкі. Мы правялі разам некалькі гадзінаў. Раставаліся даўнімі знаёмымі. У нас гарэлі вочы. Нам было цікава даведацца пра штосьці новае. Мы чакаем. Цудоўна атрымліваецца. Чужыя людзі, а пачуццё, што родныя. Ведаеце, у чым сакрэт? Мы маліліся пра гэта знаёмства, пра сустрэчу, пра мудрасць у словах. Так бывае кожны раз? Вядома, не. Якія людзі вакол нас? Звычайна шмат серыйных твараў. Задуменных, маркотных, сумных. Неяк у аддзеле гатовай прадукцыі Еўраопта мяне абслугоўвала жанчына. Яна зусім не чула мяне. Паўтарала, што маленькая зарплата і што ёй вельмі цяжка аплаціць вучобу сваёй дачцы. Яна была быццам на сваёй хвалі. Прыгадваю і думаю, людзям цяжка. Без Бога проста немагчыма. Мы жывем у кватэры. На раство прыйшлі 3 хлопчыка калядаваць. Адзін у шапцы Санта-Клауса, другі у выяве Ільва, трэці пірата. Я падумаў, каго толькі не аб'ядноўвае раство. Але ўсё гэта скажоныя акуляры, збіты прыцэл папулярнага хрысціянства. Вельмі падобна на акварыум для нашай рыбкі. Жонка нядаўна прынесла яе з працы. Ёмістасць, дзе абітая рыбка, мае такую форму, што скажаецца і колер, і памер прыгожай рыбкі.
Свет, у якім мы жывем, хваравіта скрыўлены. Так пісаў Павел да філіпійцаў 2:15. І гэта мы бачым у дарослых і дзецях. Сергей Даўлатаў глядзеў на кактус, а прыгадваў сваю дачку. Наша маленькая дочка вроде этого цветочка. Непременно уколю даже тех, кого люблю. Йоганнес Раймер пісаў: «Чалавек без Бога жыве пад пугай д'ябла. Ён бяжыць, мітусіцца, п'е грэх з ненасытнасцю. Але чамусьці ў нас даволі часта завышаныя чаканні ад няверуючых людзей. Будаўніцтва вежы гонару працягваюцца. Людзі не разумеюць адзін аднаго. Вось чаму сапраўдныя адносіны з людзьмі пачынаюцца з маіх сапраўдных адносінаў з Богам. Рукі, якія цягнуцца да Бога, цягнуцца і да людзей. Зразумець гэта, стаць на шлях дабраславення іншых. Бо напісана вернікам: «Вы пакліканыя мець адносіны з Ісусам Христом» 1 Карынфянам 1:9. Нявернікам: «Майце адносіны з намі, нашы адносіны з Богам» 1 Яна 1:3. Без Божай дапамогі нам не знайсці ключыкі да сэрцаў людзей, не ўзяць ініцыятыву ў доўгатэрміновых адносінах. Неяк я прыехаў на прыватную паркоўку, узяў электронны талончык. Я не ведаю як, але я гэты квіток згубіў. Віселі камеры, можна было праверыць час заезду, але адміністратар не захацеў размаўляць. Ён прыстрашыў, узяў з мяне падвойную аплату. Ці хацелася мне зноў паркавацца там? Больш ніколі. Пра гэта казаў адзін праваслаўны святар: «Адной рукой будуеш, а другой руйнуеш». Вакол нас шмат такіх людзей. Я хрысціянін, а значыць, я нясу іншым дабраславення. Адзін пастар нядаўна сказаў: «Браты, мне трэба падбадзёрвання. Пасля адносін са мной ён павінен захацець жыць і далей служыць». Другое, хрысціянскія адносіны – гэта кропка апоры. Ісус прыклад. Ён размаўляў з людзьмі на зразумелай мове. Марка 7 раздзел з 32 верша. І прыводзяць да яго глухога, які з цяжкасцю гаварыў, і просяць яго ускласці на яго руку. І, узяўшы яго ад натоўпу на бок, уклаў пальцы свае ў ягоныя вушы і, плюнуўшы, дакрануўся да языка ягонага. І, глянуўшы ў неба, уздыхнуў і гаворыць яму: «Ефата», што значыць «адчыніся». І адразу адчыніліся вушы ягоныя, і развязаліся путы языка ягонага, і ён пачаў добра гаварыць. І надзвычай дзівіліся, кажучы: «Усё добра зрабіў, і глухім робіць, каб чулі, і нямым, каб гаварылі». Чытаю гэты прыклад і думаю: ці ўмею я размаўляць з людзьмі? Мяне ўразіла ў адной сельскай царкве бабуля. Яна сядзела і далікатна гладзіла руку іншай бабулі. Ведаеце чаму? Таму што тая амаль што глухая. Для яе зразумелая мова дакранання, і гэта было своечасова. У мяне ёсць электронны штодзённік з рубрыкай «Падобны на яго». Я чытаю Евангелія, каб зразумець, як Ісус размаўляў з людзьмі, як ён сябе паводзіў з імі, якімі прынцыпамі карыстаўся. Для Ісуса чалавек не страчаны ў натоўпе. Прыгадайце жанчыну, якая 12 гадоў пакутавала ад крывацёку. Яна была адлучана ад сям'і, не магла наведваць храм і сінагогу. Яна таемна цягнула руку да Хрыста сярод натоўпу. Ісус спыніў усіх, каб яна засведчыла пра сваю веру і ягоную сілу. А Мацвей, зборшчык падаткаў, пачуў: «Ідзі за мной». Ніякі тагачасны настаўнік не запрасіў бы стаць сваім вучнем мытара, але менавіта ён напісаў Евангелие. Ісус умеў бачыць патэнцыял. Усё пачыналася з мілаты слоў і ўчынкаў. Вялікія справы пачынаюцца з маленькага кроку хрысціянскіх адносінаў, з кропкі апоры. Дзе я знаходжу дровы для вогнішча маіх адносінаў з людзьмі? У Ісуса была малітоўная гара. Сваё права казаць сваім сучаснікам і нам ён зарабіў. Да таго ж, усе яго словы былі стваральнымі. Нашы размовы ператвараюцца ў забаву, а абвінавачванне ў хоббі. Хтосьці маркі збірае, а хтосьці незадаволеныя твары і збянтэжаныя сэрцы. Нездарма Марк Твен казаў: «Калі ты кажаш праўду, трэба рабіць гэта так, як быццам ты падаеш жанчыне паліто, а не кідаеш у твар мокры ручнік».
Трэба будаваць усходы і платформу для наступнага кроку. Трэба ствараць кропку апоры. Давер даволі часта нараджаецца ў нашых слабасцях і шчырасцях. Вызнавайце адзін аднаму грахі і маліцеся адзін за аднаго, каб быць аздароўленымі. Шмат можа дзейсная просьба праведніка, пісаў апостол Якаў. Трэцяе. Хрысціянскія адносіны – гэта служэнне. Нядаўна дарагі мне чалавек сказаў, што ён страціў радасць і знаходзіцца ў турме страху. Калі чую падобнае, разумею, што за душу чалавека неабходна весці малітоўную барацьбу. Як вы думаеце, Ян Хрысціцель толькі прапаведваў ізраільцянам ці яшчэ маліўся за іх? Вучні прасілі Ісуса: «Навучы нас маліцца, як Ян навучыў вучняў сваіх». Фарысеі папракалі Ісуса: «Чаму вучні Яна посцяцца, а твае не?» Тыя хрысціянскія адносіны, якія пачынаюцца з Бога, ператвараюцца ў служэнне людзям. «Я голас таго, хто кліча ў пустыне, падрыхтуйце шлях Господу, простымі рабіце сцежкі яго». Так прапаведаваў Ян Хрысціцель. Ён быў будаўніком дарог. Задача – ямкі засыпаць, пагоркі прыбіраць, крывую дарогу рабіць роўнай, а наогул яго задачай было прыцягнуць увагу, закрануць сэрца, абаперціся на Пісанне і накіраваць чалавека да Бога. Ян імкнуўся паказаць людзям Хрыста. Гэта было яго служэнне. І гэта кульмінацыя любых адносінаў. На гары ператварэння ў цэнтры ўвагі былі не вучні, не Майсей, не Ілля, а Хрыстос. Менавіта на яго звярнуў увагу Бог з воблака. Гэта сын мой, яго слухайце. Калі мы уважліва чытаем гісторыю пра Марфу, якая прымала Ісуса і вучняў у сваім доме, то разумеем, што адносіны больш каштоўныя за служэнне. Разам з тым, служэнне – глыбокае следства гэтых адносінаў. Бо як Хрыстос вучыў сваіх вучняў і нас з вамі, усё, што зрабіў іншаму, зрабіў мне, усё, што не зрабіў іншаму, не зрабіў мне. Служэнне Хрысту – гэта служэнне людзям і наадварот. Вельмі хочацца, каб нашы адносіны з людзьмі былі дабраславеннем, кропкай апоры, служэннем. Хтосьці сказаў: «На кончыку сённяшняга дня ёсць дзіўнае заўтра». Так, калі Бог – крыніца і цэнтр адносінаў з людзьмі. Вместе мы с вами верили, вместе любили, пели, вместе дороги мерили, часто подвой метели. Вместе дороги мерили, часто подвой метели. Труд небольшой, но делали, вместе огнем горели. Вместе ночами белыми в синюю даль смотрели. Вместе ночами белыми в синюю даль смотрели. Вместе стояли прямо мы, слыша угрозы злые. Были пред Богом правыми, чисты пред миром были. Пред Богом правыми, чисты пред миром были. На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вамі быў Сяргей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог. В край дорогой, солнечный, светлой придем мы песней. Там, где нет слезы, горечи, вечно мы будем вместе. Там, где нет слезы, горечи, вечно мы будем вместе.
Вместе мы с вами верили, вместе любили и пели, вместе дороги мерили, часто подвой метели, вместе дороги